Кніга Псальмаў, Псальм 18, кіраўніку хору. Давіда, слугі Госпада, які прамовіў Госпаду словы гэтай песні, калі Госпад яго вызваліў ад моцы усіх ворагаў яго і з-пад рук Саула. Сказаў ён так: Люблю цябе, Госпадзе, магутнасць мая, Госпад, апірышча маё і прыстанішча маё, выратавальнік мой, Бог мой, памочнік мой, і я на яго спадзяюся. Абаронец мой і рог збаўлення майго, і апякун мой. Паклічу я Госпада, вартага хвалы, і буду збаўлены ад ворагаў маіх. Агарнулі мяне хвалі смерці, і віры Беліяла ўстрывожылі мяне. Путы пякельныя аплялі мяне, смяротныя петлі душаць мяне. У роспачы маёй клічу я Госпада, і Бога майго прызываю. Пачуў ён кліч мой з храма свайго, і прызыў мой перад позіркам вачэй яго увайшоў. Здрыганулася і затрымцела зямля, зрушыліся і здрыгануліся падваліны гор, бо ён запалаў гневам. Узняўся дым з ноздраў яго, і агонь знішчальны з вуснаў яго выйшаў. Вуголле агністае пачало расцякацца з яго. Нахіліў ён нябёсы і сышоў, і змрок пад нагамі яго. І ўзняўся на херубіна, і паляцеў, нёсся на крылах вятроў. І агінуўся цемрай, як заслонай, пасярод яе палатка яго. Цёмная вада, паветраныя хмары. Перад бляскам позірку яго праплывалі хмары, град і агністае вуголле. І загрымеў на нябёсах Госпад, і на вышэйшы даў пачуць голас свой, град і агністае вуголле. І пусціў ён стрэлы свае, і рассыпаў іх, насыпаў маланак і ўстрывожыў іх. І адкрыліся крыніцы вод, і адчыніліся падмуркі сусвету ад ушчування Твайго, Госпадзе, ад подыху гневу Твайго. Даслаў ён нарэшце руку і прыняў мяне, і выцягнуў мяне з водаў многіх, вырваў мяне ў ворагаў маіх вельмі моцных і ў тых, што ненавідзяць мяне, бо яны узмацніліся лепш за мяне. Яны напалі на мяне у дзень смутку майго, і зрабіўся Госпад апораю маёю, і вывеў мяне на прастор, збавіў мяне, бо пажадаў мяне. І адплаці мне, Госпад, паводле праўды маёй і паводле чысціны рук маіх аддай мне. Бо я пільнаваў шляхі Госпада і не адступаўся нягодна ад Бога майго. Бо усе прысуды яго перада мною, і ўсю праўду яго не адрынуў я ад сябе. І стаў я беззаганы з ім і высцерагаўся злачыннасці. І адплаціў мне Госпад паводле праўды маёй і паводле чысціны рук маіх перад позіркам вачэй яго. Са святым ты святы будзеш, і з чалавекам беззаганным беззаганы будзеш, і з абраным абраным будзеш, і з заганым падступным будзеш, бо народ пакорлівы ты збаўляеш, а вочы пыхлівых прынізіш. Бо ты, Госпадзе, запальваеш светач мой, Бог мой прасвятляе цемру маю, бо з табою я пайду ў наступ на варожыя войскі, і з Богам маім пераскочу праз мур. Бог бязгрэшны шлях яго, словы Госпада выпрабаваны агнём, шчыт ён усім тым, хто спадзяецца на яго. Бо хто ёсць Бог апрача Госпада, або якая крэпасць апрача Бога нашага? Бог, які падперазаў мяне мужнасцю і ўладкаваў беззаганным шлях мой, які зрабіў ногі мае, як у аленя, і на вышыні паставіў мяне, які навучае рукі мае барацьбе, і нацягваюць медны лук плечы мае, і даў ты мне шчыт збаўлення твайго, і дзясніца твая падтрымала мяне, і тваё выслухоўванне узвялічвае мяне. Ты пашырыў крокі мае пада мною, і не знясілена ступня мая. Я пераследаваў ворагаў маіх і хапаў іх, і не вяртаўся, пакуль яны не прападалі. Я сцінаў іх, каб не маглі падняцца. Яны падалі пад ногі мае, і аперазаў ты мяне мужнасцю для вайны, і тых, што паўсталі супраць мяне, кінуў пад мяне. І ворагаў маіх прымусіў ты ад уцёкаў і павынішчыў тых, што ненавідзяць мяне. Яны клікалі, і не было таго, хто збавіў бы да Господа і не выслухаў іх. І расцярушыў іх, як пыл паветры, як вулічны бруд патаптаў я іх. Выхапіў мяне ад бунту народа, паставіў мяне на чале плямёнаў, народ, якога я не ведаў, служыць мне. Толькі вухам пачуўшы, слухаецца мяне. Сыны чужыя сталі забягаць перада мною. Сыны чужыя саслабелі, дрыжаць у сховішчах сваіх. Жыве Господ і дабраславёны апякун мой, і хай узвысіцца Бог збаўлення майго. Бог, які помсціш за мяне і падпарадкоўваеш мне народы, выратавальнік мой ад ворагаў маіх раз'ятраных. І над тымі, што паўсталі супраць мяне, ты ўзвышаеш мяне, ад чалавека гвалтоўнага выхопліваеш мяне. Дзеля таго будуць славіць цябе, Госпадзе, паміж паганымі, і імю Твайму прагавару псальм. Узвялічыў узбаўленне цара свайго і аказаў міласэрнасць намашчэнцу Твайму, Давіду, і нашчадкам яго навекі.